Лет складаецца з 4 сезонаў. Ага. Пасля зімы ідзе вясна. О, усё правильно. О, добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Зіма канчаецца, хутка прыйдзе каляндарная вясна. Тёма! Ой, прывітанне, сябры. Тёма, ты чаму пажартаваў з мяне? Я калі? Сёння ты сказаў, што самы кароткі месяц гэта люты, які вось зараз заканчваецца, так? Так, і не адмаўляюся ад сваіх А слоў. я што ты сказаў, што ў лютым 28 дзён, памятаеш? Памятаю, так і ёсць, і сёння якраз апошні дзень зімы. А вось і не, Як не? сам паглядзі. О, Вы што там? глядзі уважліва. Да гляджу я, 2020 год, Ну? люты, І вось. колькі ў ім дзён? Ну, як я і казаў, 29. Дык чаму ты мне няпраўду сказаў, а? Думаў, я маленькі і не разбяруся. Буслик, чакай. Я нават і не думаў цябе падманваць. У лютым, у мінулым і ў пазамінулым годзе было 28 дзён. А чаму ж тут 29? Я ведаю, можа, у календары памылка. А такое магчыма? Хто ж яго ведае, мусіць. Добрый вечер, сябры мае. Прывітанне, феечка. Вечер добрый, як цудоўна, што вы з'явіліся. А што здарылася? Ой, Страшэнная памылка. Дзе? у нашым календары гэта я яе знайшоў. А і што за памылка? Усе ведаюць, што ў лютым 28 дзён. А тут, гляньце, 29. Заблыты гэты календар усіх. Ой, трэба яго выкінуць. Зараз. Чакайце, чакайце, не трэба выкідваць каляндар. Чаму? Бо ніякай памылкі няма. Як? Таму што 2020 год асаблівы, высакосны. У ім люты мае адзін дадатковы дзень, 29. І ён бывае раз у 4 гады. Няўжо? Але чаму? Адкуль бярэцца гэты дадатковы дзень? Абавязкова раскажу, толькі спачатку давайце пагаворым пра сам каляндар. Паглядзіце, якая цудоўная рэч. Самае звычайнае ў кожным доме ёсць. А калі я скажу, што даўным-даўно календароў не было? Зусім ні ў аднаго чалавечка? Ні ў аднаго. А як же тады жылі? Як даведваліся, які Ці дзень? які месяц? Вось так і жылі. Пацяплее, значыць, вясна, а там ужо і лета, пахаладае восень, а за ёй прыйдзе зіма. І доўга такое доўжылася? Першы календар з'явіўся 4000 гадоў таму у старажытным Егіпце. О, дык гэта ўсё роўна даўно. Ну, калі ўлічыць, што гісторыя чалавецтва налічвае 40 000 гадоў, то не вельмі. Ну, сапраўды. А цяпер давайце праверым, ці добра вы ведаеце, пра што можа расказаць каляндар. Шмат пра што, напрыклад, пра тое, які зараз год, 2020. Які месяц, дзень, вось. Малайцы, а без календара ніхто б нічога гэтага і не ведаў. Нават дату свайго нараджэння. Выходзіць, што так. Не, я так не хачу. І я люблю дні нараджэння. І свой, і ваш, Федька, і твой, Тёма. А яшчэ Янчын, Топаў, Так. Нестар, у няні Палінкі і дзядулі Добрадзея. Чым болей сяброў, тым болей святаў. А без календара ніхто б аб гэтым і не ведаў. Не, без календара ніяк. Ён яшчэ падказвае нам, калі надыходзіць восень, зіма, вясна ці лета. І які дзень тыдня? Правільна, хлопчыкі. Мае любімыя панядзелак, аўторак, серада, чацвер, пятніца, субота і нядзеля. Ты ўсе 7 дзён дазваў, Буслік. Сапраўды, гэта таму, што я іх усе люблю, бо наша калыханка кожны дзень сустракаецца з гледачамі. Дарэчы, а вы ведаеце, што не ва ўсіх краінах зараз 2020 год. Не ведаем. Не ведаем. А які? Напрыклад, у Кітаі зараз 4717. Ого, яны нас абагналі. А ў некаторых арабскіх краінах зараз 1441 год. А там адсталі, а чаму так не аднолькава? Таму што ў розных народаў розныя календары. Адны пачалі падлічваць час раней за нас, другія пазней. Але ніхто не можа абысціся без такога важнага памочніка. Зразумела. Феечка, дык растлумачце, адкуль узяўся 29-й дзень лютага? Так, адкуль?
Ну, добра. Наша Зямля рухаецца вакол Сонца ў космасе. Гэта вы ведаеце. Ага, нам Нестор рассказывал. І поўны круг яна робіць за 1 год. У ім 365 дзён, мы гэта ведаем. А дакладней 365 дзён і некалькі гадзін. І за 4 гады гэтыя некалькі гадзін складаюцца ў 1 поўны дзень. Там у кожныя 4 гады ў календары і з'яўляецца гэты дадатковы дзень. Правильно. Нагадаю, што такі год, калі люты робіцца на 1 дзень большым, называюць высакосным. Цяпер нават мне ўсё зразумела. Дзякуй вам, феечка. Рада дапамагчы, хлопчыкі. Дык заўтра ж якраз гэты адметны дзень, 29 лютага. Менавіта. Ух ты, дык трэба адзначыць яго неяк незвычайна. Тёма, давай прыдумаем як. Ага, феечка, а вы нам дапаможаце? Абавязкова. Заўтра з раніцы пачнем рыхтавацца да сустрэчы цікавага дня. Ура! Ну а зараз давайте глядзець мультфільм. Ой, з Задавальненнем. Ну вось і ўсё. Час ісці адпачываць. Феечка, а вы не забыліся, што мы заўтра сустракаем дадатковы дзень года? Які бывае толькі 1 раз у 4 гады. Не забылася, вядома. Будем гуляць у самыя любімыя нашы гулі і ўсіх паклічам у госці. І наладзім святочны сняданак, і абед, і падвячорак, і вячэру. Абавязкова ўсё. А зараз хуценька класціся спаць, каб заўтра не праспаць такую адметную раніцу. Сапраўды, хадзем хутчэй, Тёма. Хадзем, Буслік. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.